Дякую вялікі, вітаю вас усіх, удзельнікаў канферэнцыі. Вельмі часта нас пыталіся, ці маем мы стратэгію. Ну і сёння прагучала і з вуснаў Светланы Ціханаўскай, Алеся Беляцкага ускосныя элементы гэтай стратэгіі. Гэта санкцыі, ціск праз санкцыі на рэжым, гэта адказнасць, міжнародны крымінальны суд і гэта транзіт. І вось в акно магчымасцяў гэта па транзіт. Я хочу расказаць некалькі словаў пра сваю ўласную гісторыю. У 2014-2016 годах я праводзіў, зразумела, што з боку тагдашняй і сённяшняй улады Беларусі перамовы з еўрапейскімі чыноўнікамі ў розных сталіцах. Гэта было і Парыж, і Мадрид, і Лісабон, і Брюссель. Я памятаю, што ў той жа час адбываліся перамовы па Украіне. Мінск-1 2014 год, Мінск-2 2015 год. У гэты жа момант адбываліся і вызваленні палітзняволеных. Вось сёння абменьваліся з Алесем Беляцкім, ён выйшаў на свабоду, быў памілаваны ў 2014 годзе. У 2015 адбылося вызваленне апошніх 6 палітзняволеных у Беларусі. І ўплыў на гэта меў менавіта фактар Украіны, бо тады якраз Лукашенко паспрабаваў зыграць ролю медыятара па выхаду з той цяжкой сітуацыі, звязанай з агрэсіяй Расіі супраць Крыма і Донбасса, супраць Украіны. У 2016 годзе Еўрапейскі Саюз пайшоў на беспрэцэдэнтнае збліжэнне з рэжымам Лукашэнкі. Фактычна пачаўся пік адлігі. Тады было, па-першае, зняццё санкцый з прадпрыемстваў, персанальных санкцый. Адбылося таксама пачатак працы каардынацыйнай групы Беларусь-ЕС. Першыя 2 паседжанні. Былі таксама выдатканы крэдытныя, фінансавыя ресурсы, змянілася візавая палітыка. Памятаем усе візы па 35 евро. Але ўсё роўна у 5-й раз, я падкрэсліваю, у 5-й раз Лукашенко здрадзіў еўрапейскім партнёрам, ён схлусіў, ён падмануў еўрапейскіх партнёраў і падмануў беларускі рэжым. Давайте разберемся, чаму гэта адбылося. Вось тады якраз было гэта в акно магчымасцяў. Чаму ўсё ж таки гэта адбылося? Або апазіцыя не была суб'ектам гэтых перамоваў. Я не крытыкую апазіцыю, гэта факт. Апазіцыя не была ўключана. Ці зараз можа з'явіцца в акно магчымасцяў? Так, напэўна. Яно можа з'явіцца праз месяцы, можа праз гады, але ён напэўна з'явіцца. Мы бліжэй да гэтага акна магчымасцяў, чым далей. І вось якая нам важна стратэгія. Наша стратэгія павінна базавацца на суб'ектнасці дэмакратычных сілаў, на захаванні палітычных інстытутаў, якія мы стварылі, на той інфраструктуры дэмакратычнай, якую вы сёння шмат хто прысутны ў гэтай зале прадстаўляе. Нам трэба мець дакладную пазіцыю на перамовы. Наша задача не дапусціць, і тут я звяртаюся да еўрапейскіх партнёраў, не дапусціць, каб еўрапейскія партнёры пашлі на сделку з рэжымам узору 2016 года, калі дымсілы былі выключаны. Нічога пра нас без нас. Мы суб'ект і не аб'ект. Захад паверыў тады Лукашэнку, а Лукашенко здрадзіў, і мы атрымалі жахлівыя 2020 і 2022 год. У нас сёння ёсць выклік. На сённяшні дзень ёсць 2 пазіцыі ў дэмакратычных сілах. Я чую, адна пазіцыя. Першая, пачаць размаўляць з Лукашэнкам без удзела беларускага грамадства, зацягнуць у амерыканскія пераговоры Еўрапейскі Саюз. Гэта фактычна, каб зацягнуць усімі спосабамі ЕС на абед да Лукашэнкі, дзе блюдам будзе беларускі народ. І там нас будуць гадаваць. Не ведаю, як вы, я не хачу быць блюдам. Я хочу ў гэтай сітуацыі быць суб'ектам і працаваць на суб'ектнасць беларускага грамадства. Таму наша мэта – гэта перамовы, нацыянальны дыялог, пра які кажа нобелеўскі лаўрэат Алесь Беляцкі, гэта перамовы номенклатуры і дэмакратычных інстытутаў пры фасілітацыі Еўрапейскага Саюза, які мае велічэзныя інструменты. Ці будзе Мінск-3? Я лічу, гэты сцэнар рэальны. Я ведаю пазіцыю Украіны, я ведаю пазіцыю прэзідэнта Украіны, але калі Трамп, прабачце, Путін патэлефануе Трампу і прапануе сустрэцца ў Мінску, то давайте уявім сабе гэтую сітуацыю. Ці хтосьці будзе ў стане адмовіцца правесці гэтай перамовы? Хутчэй не. І вось гэты момант, наша прапанова. Калі ў Мінску, альбо, добра, у іншай еўрапейскай сусветнай сталіцы адбудуцца перамовы, у той самы дзень адбываецца круглы стол па выхаду з цяжкага ўнутрыпалітычнага крызіса пад гарантыяй Злучаных Штатаў Амерыкі і пад гарантыяй нашых еўрапейскіх партнёраў. Мы хочам, каб падчас перамоваў па Беларусі былі прысутныя перамовы у той самый момент по выходу з глибокого внутрипольітичного кризису. Я откажу Віктору Дмитровичу, я так само розмовляю з сябрами.
У нас розныя сябры. Да, добре. Дякую. А ваша достаточно ясная, четкая, жесткая позиция известна всем. И вот от этой жесткости и ясности я и буду отталкиваться. Смотрите, транзит власти откладывается. Но вы помните, как называется ваша позиция в кабинете, да? Транзит власти откладывается, несмотря на санкции, частичную международную изоляцию, соучастие в войне. Лукашенко строит сегодня почти что тоталитарное государство. США вытягивает наших политзаключенных в обмен на отмену санкций. Как в этих условиях вы представляете окно возможностей? При каких условиях это окно откроется? А если это окно возможностей будет для Москвы тоже окном? Как действовать в этом случае? Есть ли у вас стратегия действия при негативном сценарии? Каков он? Спасибо. Транзит откладывается. Начну с этого. У нас была дата транзита, но у нас її не было. Я думаю, что транзит пачаўся 9 жніўня. І ён пачаўся таму, што ў гэты момант беларускі народ пачуў сваю суб'ектнасць. Да, зараз яна публічна не праяўляецца, але я перакананы, як бы апелюючы да выказванняў маіх калег, што абсалютная большасць беларусаў хоча пераменаў у Беларусі да сённяшняга дня. І мы маем велічэзную камунікацыю. Паглядзіце на прагляды незалежных сродкаў масавай інфармацыі. Паглядзіце на прагляды палітыкаў беларускіх. Колькі людзей, не гледзячы на рызыкі, далей атрымлівае інфармацыю. Якія ўмовы гэтага транзіту? Бо сёння, конечно, цяжка казаць, што менавіта адбудзецца транзіт. Умовы 4. Гэта першая наяўнасць моцнага, сильнага, шматкомплекснага крызісу. І я думаю, што ніхто не будзе спрачацца, што ў Беларусі сёння ёсць шматкомплексны крызіс. Наяўнасць фундамента для выхада з крызісу, наяўнасць базавай аб'ядноўваючай падставы гэта незалежнасць. Бо 97% беларусаў хоча жыць у незалежнай краіне. Трэцяе это асэнсаванне прагматыкамі унутры рэжыму Лукашэнкі аб тым, што перамены неабходны. І я веру ў тое, бо ведаю шмат сённяшніх міністраў, намеснікаў міністраў, чыноўнікаў, з якімі мы размаўлялі раней, што яны прагматыкі. Зразумела, што выказаць сваю думку сёння не могуць, але яны ёсць. Дарэчы, вось прагматызм праяўляецца ў тым ліку вызвалення палітвязняў. Чаму ідуць на вызваленне палітвязняў? Будуць санкцыі ціснуць, разумеюць, што сітуацыя будзе пагаршацца эканамічная, ад палітычнага ціску таксама стаміліся і ідуць на вызваленне. Гэта робіць, конечно, дыктатар, але без падыгроўкі іншых чыноўнікаў гэта было бы нерэальна. Ну і аслабленне донара номер 1, чацвёртая умова. Хто з'яўляецца донаром номер 1? Расійская Федэрацыя. І мы зараз бачым з вами дальнабойныя украінскія санкцыі. Мы бачым накопительный эффект американских и европейских санкций. И вот калі донор не зможа утрымліваць свайго падуладнага, свайго проксі, вот гэта будзе выкананне 4-й умовы. І гэта сітуацыя набліжаецца. Дарэчы, тое, што гэта рэальна, паглядзіце, што адбылося з Сірыяй. Сірыя была саюзнікам Расійскай Федэрацыі. Падтрымаць Пуцін не. Венесуэлу, якую узгадываў спадар спікер Коордынационного совета, ужо пачаліся перамовы. Куба, заўтра будзе Куба. Армения, Азербайджан, может, конечно, не дарэчы тут узгадывать, але ўсё ж таки з сферы уплыву Российской Федерации яны выйшлі. Так вот, калі не будзе сродкаў утрымліваць сваю проксі, открыецца акно магчымасцяў. І прыклад ёсць гістарычны. У той краіны, дзе мы зараз знаходзімся, тут, у Варшаве, адбыўся круглы стол у 1989 годзе. І тады Ярузельскі, кіраўнік Польшчы, і Кішчак, міністр унутраных спраў Польшчы, якія некалькі гадоў да гэтага казалі, ніколі мы не пойдзем на перамовы з апазіцыяй. Немагчыма гэта, недапушчальна, пайшлі, бо тады Савецкі Саюз не быў у стане фінансава падтрымаць свайго проксі, Польскую Народную Рэспубліку. Таму мы настойваем на тым, каб працягваўся ціск на рэжым Лукашэнкі, каб павялічваліся санкцыі, каб ствараць яму больш горшыя умовы для функцыянавання. Бо набліжаецца гэта акно магчымасці дзякуючы таму, што гараць НПЗ ў Расійскай Федэрацыі, дзякуючы таму, што гараць Валберыс у Расійскай Федэрацыі, дзякуючы таму, што яны не могуць размясціць аблігацыі федэральнага займа Расійскай Федэрацыі. Яны не могуць прадаваць уже аблігацыі федэральнага займа. У іх унутры няма грошай. То ён што, знойдзе грошы заўсёды, каб утрымліваць свайго проксі? Так што і тут узнікае пытанне зноў пра суб'ект перамовы. Суб'ект перамовы ён патрэбны.
Бо інакш, калі мы будзем разрозненыя, хаос, вось гэтага хоча дамагчыся Лукашенко. Ён хоча знішчыць аб'яднаныя дэмакратычныя сілы праз дэмакратычныя інстытуты. А ці адкрыецца в окно магчымасцяў для России, коротко скажу. Мне здаецца, для яе гэтае в окно зачыняецца, а не открываецца. Чым далей, тым больш зачыняецца. Дзякую. То есть вы считаете, что негативного сценария нет? Не, ён патэнцыйна, конечно, магчымы, Так, але ну, уявіце вопрос сабе, как што раз- расійскія войскі ўваходзяць на тэрыторыю Беларусі, калі яны не здолелі перамагчы Украіну, яны акрэслілі, што галоўным экзістэнцыяльным ворагам для Расіі з'яўляецца Украіна, украінскі народ, абазвалі іх хлустліва нацыстамі. Заўтра яны кажуць расійскаму грамадству: ведаеце, а аказваецца, і беларускі народ нацысты. Ну гэта ж вар'яцтва. Я не уяўляю, як крымлёўская прапаганда будзе тлумачыць сваю агрэсію ў Беларусь. А калі мы ў гэты час дамовімся з номенклатурай, супраць каго будзе ваяваць расійскі грамадства? Вось у Лукашэнкі ёсць сёння адзін выхад, каб захаваць незалежнасць. Калі б ён сеў за круглы стол, ён мог бы сказаць Пуціну: глядзі, я дамовіўся нават з апазіцыяй, мы не хочам вайны. Мы разам не хочам вайны. І што на гэта скажа Пуцін? Я зразумела. Я зразумела, што вы больш аптымістычна ўсё ж такі настроены, чым я. Я заўсёды гляджу на тое... Працую на вынік. Ну так. А мы не на вынік, на іншы вынік. Дзякую, лічу. Я маю на ўвазе, што, конечно, заўсёды мы абмяркоўваем, асабліва апошнія годы, пра тую вось пагрозу, якой з'яўляецца для нас не толькі Расія, а вось гэты праект, так званая саюзная дзяржава. І калі вы утрымліваеце сваю увагу на гэтым праекце, то это закономерно, што возникают такія пытанні. У мяне. Мы просім ад еўрапейцаў санкцыі на саюзную дзяржаву. Амерыканцаў прасілі некалькі разоў, не ўвялі. Еўрапейцаў прасіў я асабіста дзесяткі разоў. Еўрапейскі саюз не хоча ўводзіць санкцыі на саюзную дзяржаву. І гэта пытанне не разумеюць чаму. Прызнаць саюзную дзяржаву праз гэта, альбо не разумець, што саюзная дзяржава інструмент пазбаўлення беларускага народа суверэнітэту і незалежнасці.